бліндажы і залуналі песні. Снапок апошні на куце пачэсны кружыцца над краем, ой, раю, мой раю, і герояў жніва шчодра мы вітаем. Пад гукі народных песень і гармоніка пры дапамозе сярпа жнеі зразаюць апошнія каласкі з поля. Трэба пакінуць парэпілку. Менавіта так завецца ў Камянецкім раёне гэты старадаўні, прыгожы, уражваючы абрад. А мы жито дожали і снопочки зв'язали. Як і момант, калі упрыгожаны кветкамі і стужкамі ржаны сноп дорыцца гаспадару, а хлебаробы абвязваюцца пэрэвеслай. Каб жыццё было ладком, хай уродзіць жыта і на другое лето. От, спасибо. Лічыцца, што гэты задзел на будучы добры ўраджай. Што ж тычыцца года бягучага, ён выдаўся няпростым. Надвор'е не пеставала дажджамі Камянеччыну, але аграрыі Відамлянскага зрабілі ўсё, каб разам стварыць добры вынік. Вага караваю зерневых гаспадаркі 8880 тонн. Мы закончили уборку зерновых, закончили успешно в числе 5 хозяйств из 10 в районе. Итог все равно лучше, чем в прошлом году. Я вам скажу, что мы в этом году намолотили на 1700 тонн больше зерна, чем в прошлом году. И на 5 центнеров урожай выше прошлого года. Адкрытае акцыянернае таварыства «Відамлянскае» ў статусе эканамічна устойлівага. Сярэдняя заработная плата ў гаспадарцы больш за 900 рублёў. Набываецца сучасная тэхніка. Прыступілі да будаўніцтва новай малочна-таварнай фермы, але галоўным капіталам тут лічаць людзей. Для чего я это говорю? Чтобы ценили работу, чтобы гордились, что мы работаем на земле, потому что мы выбрали этот путь. И нет ничего более почетного, чем работать, выращивать хлеб. Узнагароды тым, у каго найлепшыя намалоты, і ўвогуле ўсім, хто на працягу некалькі тыдняў працаваў на жніве. На пачатку камбайнеры. И первое место экипаж в составе Реутского Семена Сергеевича и помощника Гусака Максима Александровича. В пересчете на условный гектар намолотили 1266 тонн. Далей ушаноўваюцца водители. У нас впервые в этом году есть особенность. Перевозка зерна на тракторе. И хочется отметить Корнеюка Виктора Ивановича, который на тракторе МТЗ-80 с прицепом ПСТ-9 перевез 1040 тонн зерна и 65 тонн рапса. Словы падзякі і падарункі не толькі лідарам, але і ўсім тым, хто быў задзейнічаны падчас уборачнай кампаніі. Але работа на гэтым не спыняецца. Через неделю мы уже начинаем закладывать новый урожай, будем делать выводы с этого года, где-то что-то менять будем, где-то что-то усовершенствовать. Но самое главное, что выращенный урожай назло поломкам, назло погоде и другим непредвиденным обстоятельствам мы убрали. В ближайшую неделю, я думаю, зернотока закончит свою работу. Хочется в первую очередь сказать всем огромное спасибо за терпение, за труд. Яшчэ адна патаемная і непарушная традыцыя – частавацца ўсім караваем, выпечаным са збожжа новага ўраджаю. Яўгенія Мароз, Прасковья Якіменка, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».